Гэтая традыцыя ўзнікла некалькі дзесяткаў гадоў таму і не мае рэлігійнага абгрунтавання. Тым не менш, яна трывала замацавалася ў грамадстве. Многія асцерагаюцца асуджэння суседзяў, калі магіла застанецца без яркіх кампазіцый. Мы считаем тело храмом Духа. И тело усопшего тоже является храмом Духа Святаго, который однажды наполнит его своим присутствием и жизнью. И все, что мы делаем на могилах, должно соответствовать христианской вере. Живой цветок – это символ жизни и смерти. Поэтому лучше, конечно же, украшать могилу живыми цветами. Самое главное – это должна быть молитва. Эколагі зважаюць на зваротны бок даўгавечнасці такіх кветак. Вырабы з паліэстру, пенапласту і ПВХ практычна немагчыма падзяліць на фракцыі для перапрацоўкі. У выніку кожны год на палігонах адходаў аказваецца вялікая колькасць пластыка, які не раскладаецца. Несмотря на то, что они яркие, красивые, это не является экологичным. Поэтому Мозырская райинспекция призывает жителей Мозырского района отказаться от искусственных цветов и посадить на могилах усопших живые цветы, живые деревья, так как искусственные цветы очень долго разлагаются, что негативно сказывается на окружающей среде. Лепшая альтэрнатыва пластыку – жывыя расліны. Кветкі ў гаршках, мнагалетнікі, нізкарослыя хваёвыя, газонная трава або вечна-зелёныя хмызнякі. Яны не патрабавальныя, добра прыжываюцца нават на бедных глебах і не наносяць шкоды прыродзе.